О боже, дапамажыце, я захрасла. Што здарылася? Моя рука, яна захрасла ў пральнай машыне. Гэта? О боже, як у вас гэта атрымалася? Як у вас гэта не атрымалася? Але калі быць шчырай, як мне падзякаваць вам за дапамогу? Да нічога не трэба, проста беражыце сябе. Але можа я смагу як-небудзь выказаць сваю падзяку? Не-не, гэта лішняе. Ой-ой, у вас пляма на нагавіцах. Вы маглі бы іх зняць, а я бы іх памыла. А, ўсё нармальна, гэта мае працоўныя. Вы ўпэўнены? Я вельмі добра магу працаваць рукамі. Пры такіх плямах трэба замачваць. І соды туды крышачку дадаць. Пасля таго, як я закіну сваю бялізну, я займусь тваёй. Пачакай. Ты не раздзяляеш каляровае і белае? О, я напэўна забыла. Забыла? Забыла, як праць бялізну?